Хвала Христу, дорогія сябры! Вітаем вас з Цэзарам на чарговым выпуску нататніка святара з Магілёўшчыны. Навучанне касцёла кажа аб тым, што парафія – гэта акрэсленая супольнасць вернікаў, заснаваныя на пастаянна ў партыкулярным касцёле, пастырская апека, над якой пад кіраваннем дэцызіяльнага біскупа даручаецца пробашчу, як яе ўласнаму пастыру. Магілёўшчына – гэта частка мінска-магілёўскай архідыяцэзіі і ахоплівае тэрыторыю двух дэканатаў – магілёўскага і бабруйскага. Давайте паспрабуем пазнаёміцца з парафіяльнымі супольнасцямі нашага ўсходу Беларусі. Дарагія, нават калі мы проста глянем на мапу архідыяцэзіі, то можам адразу заўважыць, што колькасць парафій у Магілёўскай вобласці і ў Мінскай вельмі адрозніваецца. Праўда? Магілёўскі дэканат апошні раз быў рэарганізаваны ў 2013 годзе. У ёсць 3 парафіі. У Небаўзяцці Найсвяцейшай Дзевы Марыі, так званы стары касцёл, альбо таксама яшчэ ўжываецца назва старажытная архікатэдра альбо конкатэдра ў Магілёве. Парафія выкарыстоўвае будынак старога касцёла. На жаль, ён не з'яўляецца ўласнасцю касцёла, а парафія выкарыстоўвае яго дзякуючы арэндзе. Таксама ёсць парафія святога Антонія. Гэта скрыжаванне Шмітта і Астроўскага. Парафіі апекуюцца айцы кларытыны, будуецца новая святыня, бо калісьці, чаму кажам новая, таму што раней таксама у Магілёве быў касцёл святога Антонія. Таксама ёсць парафія святога Казіміра і святой Ядвігі. Гэтая парафіяльная супольнасць даручана айцам-дамініканам. На сённяшні дзень набыты будынак пад парафіяльны комплекс і плануецца рэканструкцыя гэтага будынка. 35 кіламетраў ад Магілёва. Парафія святога Пятра і Паўла ў Шклове. Ёсць касцёл, плябанія. У вёсцы Фашчаўка філіяльная капліца. Тэрыторыя дзейнасці парафіяльнай супольнасці, можна сказаць, тэрыторыя Шклоўскага рэгіёна. 45 кіламетраў ад Магілёва у бок Мінску парафія Маці Божай Бялыніцкай у Бялынічах. Я думаю, што многія, напэўна, чулі аб гэтай мясцовасці. Парафіяльная супольнасць ажыццяўляе сваю дзейнасць у часовым памяшканні капліцы у планах будаўніцтва сапраўднай святыні, якая магла б стаць крокам у адраджэнні славутага калісьці санктуарыя ў Бялынічах. Пад апекай парафіі на сённяшні дзень фактычна увесь Бялыніцкі, а таксама Круглянскі раёны. 45 кіламетраў ад Магілёва у бок Касцюковіч размяшчаецца парафія Найсвяцейшай Дзевы Марыі Маці касцёла ў Чаусах. Парафія мае ва ўласнасці парафіяльны комплекс. На жаль, парафія не мае сталага душпастыра на месцы. Парафія апекуецца святар з горак. Тэрыторыя дзейнасці парафіяльнай супольнасці гэта тэрыторыя Чавускага і Дрыбінскага раёнаў. 100 кіламетраў ад Магілёва у бок Касцюковіч парафія безаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі ў Крычаве. Парафіяльная супольнасць займаецца рамонтам будынка капліцы, якая зроблена з звычайнага дома. На дадзены момант ідуць працы па рэканструкцыі гэтага будынка. Тэрыторыя дзейнасці парафіяльнай супольнасці – тэрыторыя Крычаўскага раёна. 150 кіламетраў ад Магілёва знаходзіцца парафія Святой Тройцы ў Касцюковічах. Здаецца, магчыма, памыляюся, але здаецца, гэта найбольш высунутая на ўсход парафія ў нашай краіне. 90 кіламетраў ад Магілёва у бок Смаленска, можна сказаць яшчэ па-другому, 45 кіламетраў ад горада Орша знаходзіцца парафія Маці Божай Бялыніцкай у Горках, якая на сённяшні дзень ахоплівае тэрыторыю Горадскага і Мсціслаўскага раёнаў. Таксама у Магілёўскім дэканаце дзейнічае грэка-каталіцкая парафія Маць іконы Маці Божай Бялыніцкай.
І бабруйскі дэканат. Бабруйскі дэканат складаецца, здаецца, з 3 парафій. Гэта парафія беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Дзевы Марыі у Бабруйску. Магчыма, вы ведаеце гэтую святыню, якая знаходзіцца ў цэнтры горада, якая мае такую сваю асаблівасць у тым, што галоўны ўваход у святыню, да галоўнага ўваходу ў святыню прыбудаваны 5павярховы будынак у савецкі час. Парафія Святой Ганны ў Глуску. Парафія невялікая, хоць мястэчка Глуска, гэта такое вельмі старажытнае мястэчка, якое было таксама славутым у свой час. Парафія мае капліцу, якая таксама прыстасавана з звычайнага дома зроблена. Парафія Божай міласэрнасці ў Асіповічах. У Асіповічах мае новую святыню, нават парафіяльны комплекс. Парафіяй апякуюцца айцы-францішкане і таксама у душпастырстве дапамагаюць сёстры ядвіжанкі.